Прывітанне, шаноўнае спадарства! З вами Мікіта Моніч, і вы на канале Каля культуры. Ох, і доўга ж я не наважваўся падступіцца да сённяшняй тэмы, бо пагаварым мы з вами аб перформансе. Аб беларускім перформансе. Па-першае, бо сам невялікі спажывец гэтага віду мастацтва. Тым больш не знаўца. Асабістых ведаў, натуральна, хапае толькі, каб растлумачыць, чым адрозніваецца перформанс ад інсталяцыі. Але вы, пэўна, гэты дурны жарт і самі ведаеце. Ну то і шукаў у сеціве артыкулы пра гісторыю сусветнага і беларускага перформансу, спадзеючыся адшукаць перліну, каб прачытаў, адрэфлексаваў, скараціў і ў прадакшн. Але дзе там? Назбіраў шмат інфы, сядзеў над ёй, натуральна сатанеў. Як сістэматызаваць, як абраць найбольш значнае, вартае вашай увагі? Зрэшты, я вырашыў сыходзіць з таго, што перформанс – гэта мастацтва дзеі, якая выклікае грамадскую рэакцыю. Сумесь пазёрства, правакацыі і грамадска-палітычнага маніфесту. І ведаеце, адразу стала лягчэй. Засталося зразумець, якую з акцыяў падобнага кшталту назваць першым беларускім перформансам, ну і абраць яшчэ некалькі, што ўкладаюцца, так бы мовіць, у парадыгму. Так што пагналі! Мой першы прэтэндэнт на сумнеўнае званне першага беларускага перформансу – гэта, пэўна, князь Альгерд са сваёй дзідай ля варот Крамля. Фотафіксацыі той падзеі з нагоды старадаўніх часоў не завезлі, бо справа была ў 1370 годзе. Таму давядзецца абапірацца на словы старой хронікі быхаўца. Аб'яднаныя харугвы прыйшлі да Масквы. 8 дзён доўжылася аблога Крамля, пасля якой быў заключаны мір. Князь Дмітрый падараваў Альгерду золата, срэбра, футры, собаля і іншыя каштоўнасці. Вялікі князь літоўскі, прыняўшы багатыя дары, сеў на коня, пад'ехаў да Крамля і дакрануўся да муру дзідай. Вялікі князь маскоўскі, памятай, што дзіда літоўская стаяла пад Масквою. Пасля гэтага Альгерд з вялікаю здабычай і палонам вярнуўся ў Літву. Нам з Зігмундам Якаўлічам і з нашай сучаснасці бачацца тут розныя падтэксты, але пакінем іх на сумленні вялікага князя і пакрочым далей. Другі прэтэндэнт на званне першага перформера на беларускіх землях – гэта, безумоўна, Карль Станіслаў Радзівіл, ака пані Каханку, які то засыпаў даражэзнай соллю шлях навокал Нясвіжскага палацу, каб улетку пакатацца на санях, то выязджаў у экіпажы з зебрамі замест звычайных коней і рабіў яшчэ процьму эксцэнтрычнага, з-за чаго стаў ці неўлюбёным гістарычным персанажам для літаратуры 19 стагоддзя. Ну а трэцім, значна больш драматычным прыкладам перформансу можна назваць акцыю шляхціча Тадэвуша Рэйтана, дэпутата ад Навагародскага ваяводства, які спрабаваў спыніць сойм 1773 года і не дапусціць падзелу Рэч Паспалітай. Каб не выпусціць дэпутатаў з залы паседжанняў, Рэйтан лёг перад выхадам са словамі «Забіце мяне! Не забівайце айчыну». Тут таксама адбылося без фотафіксацыі, затое ў нас ёсць вобраз таго, што там дзеялася, дзякуючы маштабнай карціне Яна Матэйка, якую мастак стварыў у 1866 годзе. Канешне ж, гэтыя прыклады складана назваць перформансамі ў сучасным значэнні гэтага мастацтвазнаўчага тэрміну, але агульны вайб прасачыць можна. І вось з гэтага гледзішча мне даволі лёгка прапанаваць вам яшчэ 3 перформансы ўжо з гісторыі сучаснай Беларусі. Перформансы, якія выклікаюць сходныя пачуцці. Калі не па змесце, то па той моцы, з якой хочацца закрычаць «Красава!». І першым у спісе будзе несумненна Алесь Пушкін. І з той нагоды, што першыя свае публічныя акцыі ладзіў яшчэ напрыканцы існавання БССР. І за паслядоўнасць пазіцыі, і зразумела за тое, што за сваю праўду, мастацтва і краіну Пушкін сплаціў жыццём. У сакавіку 2021 года супраць Алеся распачалі крымінальную справу праз тое, што на выстаўцы ў горадні дэманстраваўся партрэт антысавецкага падпольшчыка Аўгена Жыхара, аўтарства мастака. Пракуроры ўбачылі ў гэтым рэабілітацыю нацызму.
Алесь Пушкін даведаўся пра крымінальную справу, але не адмяніў вылет з Украіны, дзе ў яго была выстава, і вечарам таго ж дня вярнуўся ў Беларусь. На дзень наступны ён быў затрыманы і зняволены. Праз год арышта ён быў асуджаны да 5 гадоў зняволення ў калоніі строгага рэжыму за карціну. Разумееце? Пушкін намаляваў карціну, і суддзя такі: «Блін, ну я у мастацтве не вельмі разумею, але гэта 5 год страгача мінімум». Тэрмін гэты Алесь не адседзеў, бо ў ліпені 2023 года памёр ад неаказання ў турме своечасовай медычнай дапамогі. Беларускае грамадства страціла. Мы страцілі, мабыць, не лепшага жывапісца, але героя і самага яскравага беларускага перформера. Перліна ягонай дзейнасці на гэтым поле – гэта ж, канешне ж, акцыя «Гной для прэзідэнта». У ліпені 1999 года на 5-годдзе праўлення Лукашэнкі мастак нагрузіў гноем старую тачку, паклаў зверху плакат «Аляксандр Лукашенко з народам», таблічку «За 5-гадовую працу», 1000 дэнамінаваных рублёў, кайданкі і канстытуцыю з папраўкамі 1996 года. Накрыўшы тачку цэлафанам, ён адправіўся ў цэнтр Менска. Калі ён падкаціў тачку да галоўнага ўваходу адміністрацыю прэзідэнта, з будынка выбег міліцыянер. «Што вы робіце?» Тады перформер перакуліў тачку на маставую, паклаў зверху партрэт Лукашэнкі і праткнуў яго віламі. Неўзабаве з'явіліся амапаўцы і затрымалі мастака. Ён успамінаў, што яго прывялі ў апорны пункт і папрасілі прадставіцца на камеру. А ён адказаў: «Імя маё невядомае, подзвіг мой бессмяротны». Цалкам пагаджуся з другой часткай сказу, а вось наконт першай аўтар скакетнічаў. Імя Алеся Пушкіна цяпер такое ж несмяротнае, як і той подзвіг. Другі перформанс у маім сённяшнім спісе зладзіў Михаил Гулін. Ён увогуле цікавы персанаж, раю пачытаць падрабязней па спасылках у апісанні да відэа. Але найбольш уразіла мяне вось якая ягоная акцыя, а дакладней серыя акцый, якія называліся «Я не». Мастак рабіў таблічкі з надпісамі «Я не гей», «Я не партызан», «Я не амерыканец», «Я не тэрарыст», «Я не габрэй». Таблічку ён вешаў сабе на грудзі і хадзіў па горадзе, заходзіў у крамы. Пры гэтым ён быў яшчэ і максімальна стэрэатыпна пераапрануты. Да таблічкі «Я не тэрарыст» ішлі ў дадатак арафатка і картонная барада. Акцыя «Я не гей» ладзілася ў жаночай сукенцы на абцасах і з макіяжам. Па сутнасці, гэта быў гарнітур не гея, а трансвестыта. Але выпадковая менская публіка месседж разумела. У акцыі «Я не» для мастака было важна стварыць максімальна вядомы, практычна адразу ідэнтыфікуемы стэрэатыпны вобраз. Сам Михаил па характару баявы і гаваркі. Але на гэтых акцыях намагаўся маўчаць, не кантактаваць з публікай, даючы ім поўную свабоду інтэрпрэтацыі. І чым больш я думаю пра гэтыя перформансы, тым больш мне яны падабаюцца. Мне здаецца, што мастацтва не павінна абавязкова быць сацыяльна актыўным. Але як жа клёва, калі гэта адбываецца. Ну і «The Last But» божухна, наколькі же не «The List». Трэці перформанс на сёння будзе ад Аляксея Кузьміча. Мікіта Мелказёраў у сваіх інтэрв'ю заўсёды пытаецца ў людзей культуры, ці патрэбнае ў будучай Беларусі адмысловае міністэрства і што з ім рабіць. Свой варыянт гэтага адказу ў 2019 годзе прапанаваў беларускі перформер, мастак, аўтар Алексей Кузьміч. На адкрыцці выставы ў Нацыянальным цэнтры сучаснага мастацтва ён распрануўся і з дапамогай віягры начапіў адмысловую таблічку на свой эрэгіраваны чэлес. Па словах аўтара, акцыя была накіравана на асвятленне праблем цэнзуры, з якімі сутыкаецца сучасны мастак на дзяржаўных арт-пляцоўках. Пасля перформансу якаясь пільная грамадзянка запатрабавала прыцягнуць Кузьміча да крымінальнай адказнасці за грубае парушэнне грамадскага парадку. Але ўпраўленне ўнутраных спраў савецкага раёна правяло праверку і ў выніку адмовілася ад узбуджэння крымінальнай справы.
было установлено, что половые органы Кузьмічом АА не агаляліся і прысутным не дэманстраваліся. Рэжым працы і правядзення выставы, а таксама грамадскі парадак дзеяннямі Кузьміча АА парушаны не былі. Такое вось каля культуры. Зразумела, што гэтым беларускі перформанс не вычэрпваецца. Калі казаць пра менавіта мастацкі перформанс, больш камерны ягоны фармат, то вялікі асобны аповед трэ рабіць пра Людмілу Русаву. Менавіта яе называў сваім рэферэнсам Алесь Пушкін і іншыя беларускія перформеры. Пра яе, як пра надзвычай адораную мастачку, распавядала мне шмат разоў мая настаўніца Алена Владзіміровна Сінкевіч. Але для гэтага мне яшчэ трэба доўга і якасна рыхтавацца. Таму на сёння абмяжуемся блазнерствам, але пагадзіцеся, глыбокім і якасным, сапраўды мастацкім. У кожнай з узгаданых акцыяў ад Альгерда да Кузьміча фігуруе не толькі дзіда, але і мастацкі вобраз, суцэльнае выказванне і аргументаваная прэтэнзія уладзе, грамадству ці дзяржаве. І менавіта сёння ў гэтай тэме мне надзвычай цікавае вашае меркаванне. Як вы ставіцеся да перформансу ўвогуле і да ўзгаданых мною сёння? Гэта мастацтва ці не? Пішыце ў каменты, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал і пабачымся каля культуры. Пока-пока.